Хоць дзетак Гасподзь ёй не даў, ды матушкай стала блажэннай, бо мела яна рэдкі дар малітвы святой задуменнай. Яе залатая душа хадзіла па свеце, як плачка, за ўсіх, хто яе зневажаў, хто зваў неразумнай, жабрачкай. Малілася днём і ўначы на вуліцах шумных і ў полі, магла суцяшаць і лячыць няшчасных, бяздольных і хворых. За мужа свайго да Хрыста узносіла просьбу шчымліва і разам за ўсіх, хто паўстаў прад Богам суддзёй справядлівым. А слёзы любові цяклі, у цемры агнічкай ззяла. Малітвы пачуты былі, угодніцай Божаю стала. Улетку на службе ў царкве трапар і кандак ёй пяецца, і кожны, як маму заве яе, каб суцешыла сэрца.